Як Лукашенко вучыць беларусаў адпачываць, а чыноўнікаў працаваць? Што вядома пра страшную прыдумку беларускіх сілавікоў, а таксама якія новыя падрабязнасці з'явіліся пра Віктара Бабарыку? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння ў Лукашэнкі прайшла вялікая нарада па двух вельмі важных і вельмі розных пытаннях. Ён сабраў чыноўнікаў, каб пагаварыць пра турызм і пра холдынг «Амкадор», які дзяржава нядаўна забрала ў мільянера Аляксандра Шакуціна. Нараду пачалі з новай ідэі ўрада. Цяпер распрацаваны новы указ, па якім турызмам у Беларусі будзе займацца не Міністэрства спорту, як гэта робіцца сёння. Зараз чыноўнікі хочуць цалкам аддаць гэтае пытанне Нацыянальнаму агенцтву па турызму, фактычна зрабіўшы яго яшчэ адным новым міністэрствам. І гэтая ідэя Лукашэнку не вельмі спадабалася. С одной стороны, и прежнее правительство Романа Александровича, и нынешнее всегда предлагали мне сократить число министерств, ведомств и так далее. А новое правительство, старые члены правительства вдруг решили количество этих министерств увеличивать. Указ не подписан, я пригласил вас, чтобы получить конкретные ответы на целый ряд вопросов. Таксама Лукашенко загадаў зрабіць турызм новым нацыянальным праектам, каб у Беларусь ехала і больш замежнікаў, і каб самі беларусы больш адпачывалі ўнутры краіны. Затым чыноўнікі выслухалі чарговую мудрасць начальства. Просто даглядзіце до конца гэты кавалак. Можа быць, вы, на думку Лукашэнкі, няправільна адпачываеце. Ну, знаете, если, грубо скажу, в гостиницах будут по стенкам ползать тараканы и под кроватями, то никакие туристы сюда не поедут. Уровень нужен такой, чтобы и белорусы чаще выбирали отдых на родной земле. Ну, я думаю, они и выбирают, но надо понимать, что, Виталий Иванович, если кто-то из наших едет, то едут к морю для того, чтобы искупать детей в соленой воде, ну и обмакнуться самим, насколько я понимаю. Ну, есть, конечно, и другие, которые любят морской воздух, там солнце больше и так далее. Ну, таких, наверное, немного. Поэтому тот, кто сегодня едет не для того, чтобы окунуться в морскую соленую воду, зря это делают. Абсолютно зря. Затым жа Лукашенко канчаткова перастаў стрымлівацца. Спачатку порцыю крытыкі атрымалі беларускія спартсмены. Маўляў, карысці ад іх няшмат, яны толькі праядаюць грошы. Уважаемый Александр Григорьевич, уважаемые коллеги, туризм не спорт, туризм – это экономика. Он как локомотив тянет за собой развитие всех отраслей экономики. Ну, если бы спорт у нас развивался как надо, и наши прыгали там фристайлисты, футболисты играли и прочее, люди бы ехали сюда и так далее и тому подобное, платили бы деньги, это тоже был кусок хорошей экономики. Спорт – это тоже большая экономика, но они пока проедают деньги в основном. Затым віцэ-прэм'ер Снапкоў агучыў невясёлыя лічбы. Объем вывезенных белорусскими туристами средств в 12 раз больше объема средств, ввезенных иностранными туристами. Наша задача – изменить сложившийся баланс, оставить больше валюты в стране. Па словах Снапкова, замежныя госці едуць у Беларусь на кароткі тэрмін, а самі беларусы ездзяць па радзіме ў асноўным на выхадных. Атрымліваецца, што такія турысты трацяць менш грошай, чым хацелася б чыноўнікам. В итоге иностранный турист в Беларуси оставляет всего $125, в среднем в сутки, белорусский турист 47 расчетно. То есть мы работаем в убыток? Нет, не в убыток, но доходность далеко не такая, какая могла быть. Мы не убыточны, но мало. Мало, доходов мало. Ну а затым перайшлі да негатыву, а канкрэтней да сітуацыі на Амкадоры. Второй вопрос – обеспечения устойчивой работы холдинга «Амкадор». Наиважнейшая проблема. Лукашенко паведаміў, чаму забраў прадпрыемства у свайго падобна, што ўжо былога сябра Шакуціна. Поскольку прежние владельцы холдинга честно признали, что больше не могут обеспечивать возврат заимствованных средств, то есть признали, что долги взяли, вернуть не могут, мы были вынуждены принять управляющую компанию в собственность государства. Но мы же не можем коллектив бросить, это тысячи людей. И самое главное, что продукция нам это нужна. Пасля чыноўнікі праслухалі кароткую лекцыю пра рэцэпт поспеху ад Лукашэнкі. Ну, если вы сможете выпускать космические ракеты, ради бога, только за свой счет.
Чтобы не зависеть от европейских поставщиков, комплектующих, нужны собственные разработки и рост локализации. Стремиться нужно к 100%, чтобы все производили сами. В крайнем случае с россиянами. А скончылася ўсё заявай, што грошай няма і просто так іх даваць ніхто не будзе. Я уже неоднократно отмечал, от практики поддержания штанов нужно избавляться. Бюджетные деньги – деньги народные. У нас есть много, куда вкладывать эти деньги. Тым часам Наталья Эйсман засвоіла новы жанр – відэаскетчы з удзелам чыноўнікаў з палаца незалежнасці. Папярэдні ролік быў з дзейнымі і былымі сілавікамі, якія хваліліся сваімі гадзіннікамі з надпісам «Смерць шпіёнам». Цяпер жа кіраўнік Акадэміі навук Каранік і губернатар Віцебшчыны Суботін зняліся ў роліку з прэтэнзіяй на гумар, але ці смешна атрымалася, вырашайце самі. Мы уже вышли с того возраста. Не трогайте. Мы по красоте. Мы уже вышли с того возраста, когда размерами меряемся. Вот сейчас именно красоту. Да, пошли. Да конфанера. Все натурально. Выключенная заботой руками гродненских приборов. З'явіліся новыя падрабязнасці пра Віктара Бабарыку. Як піша выданне «Позірк», цяпер вядомага палітзняволенага вярнулі ў атрад новаполацкай калоніі. Да таго Бабарыка знаходзіўся ў памяшканні камернага тыпу, а пасля ў медсанчастцы. Але якія праблемы са здароўем былі ў вязня, пакуль што інфармацыі няма. Вядома толькі, што з медчасткі Бабарыку адправілі ў звычайны атрад і зноў паставілі яго працаваць у пякарні. Тут нагадаем, што Віктар Бабарыка быў асуджаны на 14 гадоў, і з лютага 23-го года ад яго не было ніякіх звестак. У гэтым студзені ў калонію нечакана прыехаў Роман Пратасевіч, які апублікаваў фотаздымкі з Бабарыкам і яго відэазварот да родных. З таго часу пра палітыка зноў нічога не чуваць. Пасля свайго нечаканага вызвалення Сергей Ціхановскі расказваў, што Пратасевіч у той час ездзіў да вядомых вязняў і угаворваў іх пісаць прашэнне аб памілаванні на імя Лукашэнкі. Але ці пагадзіўся на гэта Віктар Бабарыка, застаецца загадкай. Жорсткае пакаранне за непрыемную праўду. У Мінску судзілі 43-гадовага Яўгена Краснянскага, якога прызналі вінаватым у здрадзе дзяржаве і ўхіленні ад выплаты страхавых унёскаў. Мужчына быў кіраўніком маркетынгавай кампаніі, але пакаралі яго па нечаканай прычыне за меркаванне беларусаў пра каранавірус. Следчы камітэт паведаміў, што Краснянскі падрыхтаваў для адной замежных арганізацый сацыялагічнае даследаванне пра Беларусь. На думку сілавікоў, там утрымліваліся, цытата, «загадзя і лжывыя звесткі пра палітыку краіны ў галіне аховы здароўя ў частцы прынятых мер па барацьбе з каранавіруснай інфекцыяй». Канец цытаты. Сцвярджалася, што сацыялагічны аналіз рабіўся кампаніяй, якая не мела акрэдытацыі ў Беларусі, і яго вынікі былі ангажаваныя і адпаведныя запытам заказчыка. Нагадаем, што пасля 20-го года і 3% Лукашэнкі беларускія ўлады забаранілі праводзіць незалежныя сацыялагічныя апытанні. У выніку Краснянскаму далі 7,5 гадоў узмоцненага рэжыму і 25 000 беларускіх рублёў штрафу. Акрамя таго, вядома, што разам з Яўгенам Краснянскім былі затрыманыя і дзве жанчыны, мінчанкі 37 і 43 гадоў. Яны нібыта праводзілі сацыялагічнае даследаванне сярод беларусаў пра інтэграцыю з Еўрасаюзам. Але сілавікі заявілі, што затрыманыя нібыта апытывалі людзей, якія загадзя мелі негатыўнае стаўленне да сістэмы Лукашэнкі. Прысуды гэтым жанчынам пакуль невядомыя. У сілавікоў з'явілася новая страшная прыдумка. Яны працягваюць шукаць людзей, якія дасылалі хоць якую-небудзь інфармацыю пра расійскія войскі ў праект «Беларускі гаюн». Цяпер сілавікі стварылі фэйкавы бот у Тэлеграме, прычым назваўшы яго імём рэальнай праваабарончай ініцыятывы «Дысідэнт Бай». У апісанні гаворыцца, што бот створаны для аператыўнай эвакуацыі грамадзян Беларусі, якія адпраўлялі інфармацыю ў «Беларускі гаюн» і цяпер баяцца за сваю бяспеку. На справе жа гэта страшная лоўля новых ахвяр на жыўца. Сілавікі чакаюць, што спалоханы беларус, які дасылаў нешта ў гаюн, напіша ў бот і такім чынам выдасць сябе. Ну а пасля замест эвакуацыі за мяжу яго чакаюць выбітыя дзверы, узброены атрад спецназу, крымінальная справа і камера ў СІЗА.
Мары Лукашэнкі скончыліся правалам. Апошнія гады рэгулярна гучалі абяцанні, што вось-вось з'явіцца першы беларускі электрамабіль, але ж яго запуск у серыйную вытворчасць кожны раз пераносіўся па розных прычынах. І цяпер вось прыйшоў невясёлы фінал. Завод «Белджы» канчаткова адмовіўся ад ідэі серыйнага выпуску першага беларускага электракара. Гендырэктар прадпрыемства Геннадзь Свідзерскі растлумачыў, што запуск гэтай мадэлі занадта дарагі для Беларусі. Прасцей кажучы, зрабіць-то яго могуць, але будзе каштаваць столькі, што за такія грошы беларускі электрамабіль ніхто не купіць. На жаль, за гэтыя дні не абышлося без трагедыі. Пад Беразіном п'янага вяскоўца насмерць заелі пчолы. Мужчына вырашыў дапамагчы суседу і зняць з яго дрэва гняздо дзікіх насякомых. Знайшлі яго пад тым самым дрэвам ужо нежывым. Экспертыза канстатавала гібель ад анафілактычнага шока. На целе мужчыны налічылі 37 пчаліных укусаў. А ў Мінску чалавека забіў ліфт. У адным са сталічных бізнес-цэнтраў рабочы праводзіў замеры ў ліфтавой шахце, але ў нейкі момант кабіна паехала і заціснула чалавека. На месца трагедыі хутка прыехалі медыкі, але рэанімаваць пацярпелага, на жаль, ужо не змаглі. А ў Гомельскім раёне жыццё пенсіянеркі забраў выбух. У яе дачным доме пачаўся пажар, але жанчына заўважыла гэта і самастойна выбралася на вуліцу. І калі яна стаяла ў двары, раптам выбухнуў газавы балон, а з кепкамі якога пенсіянерку і забіла. Не спыняецца крывавая традыцыя. Абстрэлы украінскіх гарадоў і гібель мірных жыхароў па выхадных. Цяпер расійскія беспілотнікі білі па Харкаву і Адэсе, а балістычныя ракеты па Запарожжы. У Харкаве ударам дрона быў разбураны жылы шматпавярховы дом, і цяпер ратавальнікі працягваюць разборы завалаў. Загінулі як мінімум 7 чалавек, сярод якіх 2 дзяцей, а больш за 20 былі параненыя. Яшчэ 3 чалавек загінулі пасля удару па Запарожжы. Прыйшоў да медыкаў, а трапіў да сілавікоў. Сумная гісторыя адбылася ва Ўздзе. Там нейкі пацыент негатыўна выказваўся пра Лукашэнку проста ў прыёмным пакоі мясцовай бальніцы, і яго тут жа павязалі міліцыянты, якія дзяжурылі ў медустанове. У выніку ўсё вельмі сур'ёзна, бо на мужчыну завялі крымінальную справу за абразу Лукашэнкі, і цяпер яму пагражае да 4 гадоў калоніі. Беларуска пахвалілася зарплатай мужа камбайнёра і разарвала інтэрнэт. Дзяўчына расказала ў тыктоку пра заробкі падчас жніва і нават паказала разліковы ліст мужа. За ліпень камбайнёру налічылі 6102 рублі да падаткаў. Такім чынам на рукі атрымалася 4642 рублі чыстымі ці амаль 1500 даляраў. Адметна, што відэа сабрала ў тыктоку амаль 2 мільёны праглядаў, але пасля нечакана было выдаленае. Дзікая бухгалтарка. 44-гадовая мінчанка, якая забіла мужа, напала на фельчарку хуткай дапамогі. Жанчына так напілася, што ёй стала кепска проста на вуліцы. Мінакі выклікалі хуткую, але пацыентка ударыла нагой фельчарку і зламала той ключыцу. У выніку разбіраліся з агрэсіўнай жанчынай ужо не дактары, а міліцыянты. Аказалася, што мінчанка працуе бухгалтарам у прыватнай кампаніі, але за плячыма мае нечаканую судзімасць. Яна так збіла свайго мужа, што той сканаў ад траўмаў. Цяпер жа жанчыну судзілі ўжо за хуліганства. Ёй далі 2 гады хатняй хіміі, але праз амністыю адразу жа зменшылі прысуд на 1 год. Трагікамедыя адбылася ў беларускай сталіцы. Мінскі зваршчык вырашыў парадаваць свайго сына новым роварам, але купляць падарунак мужчына не стаў. Ён проста скраў чужы ровар каля найбліжэйшай крамы, пафарбаваў яго ў іншы колер і уручыў свайму сыну. Але ж радасць была нядоўгай, бо на парозе кватэры хутка з'явіліся міліцыянты, да якіх звярнулася ўладальніца ровара. У выніку падарунак у сына забралі і вярнулі гаспадыні, а яго бацьку чакае крыміналка за крадзеж і, магчыма, калонія. Хто хоча стаць мільянерам? Беларуская версія з сумным фіналам. На Гарадзеншчыне дырэктар і бухгалтар дзяржаўнай арганізацыі за 2,5 гады скралі ў прадпрыемства 1 000 000 рублёў, выплочваючы сабе завышаныя заробкі. Усё скончылася невесела, бо абаіх затрымалі сілавікі, і цяпер парачка можа атрымаць па 12 гадоў калоніі. А ў смаргоне з'явіўся першы ва ўсёй Беларусі яйкамат. Гэта вось такая канструкцыя тыпу вендынгавых аўтаматаў з кавай, толькі тут можна купіць свежыя фермерскія яйкі. Дзясятак будзе каштаваць 5 рублёў, 2 дзясяткі прапануюць за 9. Усе латкі стаяць адкрытыя, каб пакупнік бачыў, што яйкі цэлыя і не пабітыя. Вось такія навіны панядзелка.
Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.